Гандаль у гарадах Беларусі 15-16 стагоддзя. Узрастанне гандлёвай актыўнасці, формы і кірункі гандлю. Развіццё рамяства самым непасрэдным чынам было звязана з развіццём гандлю. Павелічэнне рамесніцкай вытворчасці садзейнічала актывізацыі гандлёвай дзейнасці, уцягванню ў яе мяшчан і сялян. 15-16 стагоддзі ў развіцці гандлю сталі пераломнымі у плане як аб'ёмаў гандлёвага абароту, так і мэтаў правядзення гандлёвых аперацый. У 15 стагоддзі працягваў дамінаваць прынцып феадальнага грамадства, перыяду панавання натуральнай гаспадаркі, які патрабаваў існавання стабільных, так званых справядлівых цэн. У сувязі з гэтым і прадаваць тавар даражэй, чым ён быў куплены, і атрымліваць такім чынам прыбытак лічылася неэтычным, амаральным. Для завуаліравання атрымання гандлёвага прыбытку існавала сістэма стабілізацыі цэн шляхам змянення велічыні адзінак вымярэння тавараў. Згодна з такой сістэмай, пры адносна аднолькавай цане на тавар адзінка вымярэння яго ў месцы закупкі была большай за адзінку вымярэння ў месцы збыту. Розніца ў вазе і складала прыбытак купцоў. Такая сістэма існавала на традыцыйных гандлёвых кірунках. Так, адным з асноўных пунктаў экспарту Полацка ў Рыгу быў воск, а з Рыгі ў Полацк – срэбра. У сувязі з гэтым гандлёвы дагавор паміж Полацкам і Рыгай 1406 года, Копыскі дагавор, і яго праекты зафіксавалі правіла. Воскавы вес дзяржаці па стараму закону, што же полацкі берковіск воскавы больш рыжскага берковска полпудам рискава весу, і серебряный вес риски дзяржаці больше полачкіх весов серебряных полузолатнікам. У 16 жа стагоддзі атрыманне прыбытку ад гандлю і нават ад ліхвярства стала ўспрымацца як звычайная, неабходная з'ява. Прыбытак у дадзеным выпадку расцэньваўся як узнагарода гандлярам за іх працу, рызыку. Гэтаму садзейнічала павышэнне ролі гандлю ў эканамічным жыцці грамадства, павелічэнне аб'ёмаў гандлю, якія ў 16 стагоддзі былі выкліканы рэвалюцыяй цэн у Еўропе. Цэнтрам гандлёвых аперацый у гэты час быў гарадскі рынак. Асноўнымі гандлёвымі агентамі на рынку з'яўляліся айчынныя і замежныя купцы, якія займаліся продажам мясцовых і імпартных тавараў, рамеснікі, што гандлявалі сваімі вырабамі, перакупні, прасолы, якія гандлявалі на мясцовым рынку таварам, купленым у купцоў, рамеснікаў, сялян. Апошняя катэгорыя гандляроў з'явілася ў канцы 15 стагоддзя. Актыўную пазіцыю на рынку займалі і сяляне, якія гандлявалі прадуктамі сваёй гаспадаркі. Пры гэтым яны не абмяжоўваліся толькі мясцовым рынкам, а ўдзельнічалі і ў функцыянаванні даволі аддаленых рынкаў. Так, селянін вёскі Дуброва Галаўчынскай воласці Аршанскага павета ў 1580 годзе вазіў воз пянькі ў Вільну, а селянін вёскі Іскані Магілёўскай воласці таго ж павета Гапон Фёдаравіч нават называў сябе гандлёвым чалавекам, гандляваў у Магілёве, выпраўляўся са сваімі таварамі ў Менск. Айчынныя купцы і рамеснікі займаліся гандлем у асноўным асабіста, індывідуальна, хоць існавала таксама практыка вядзення гандлю праз сваіх слуг ці давераных асоб. Часта ў замежныя гандлёвыя паездкі купцы адпраўляліся сумесна, аб'ядноўваючыся па некалькі, а то і па 10-20 чалавек. Прасочваецца адносная спецыялізацыя купцоў. Адны займаліся транзітам заходнееўрапейскіх, расейскіх тавараў. Другія вялі гандаль толькі з украінскімі землямі. Трэція гандлявалі толькі на рэгіянальным рынку. Чацвёртыя толькі ў крамах і гэтак далей.
Даволі пашыранай з'явай у асяроддзі гандляроў было аб'яднанне сваіх капіталаў і вядзенне сумеснага гандлю. У такіх выпадках гандляры аб'ядноўвалі свае сродкі ў роўных долях ці прапарцыянальна сваім магчымасцям, і атрыманы прыбытак ад сумеснай дзейнасці дзялілі ў залежнасці ад долі кожнага. Знешні гандаль. Гандлёвыя шляхі. Беларусь знаходзілася на перакрыжаванні важных гандлёвых шляхоў у кірунках усход-захад, поўдзень-поўнач. У сувязі з гэтым купцы займаліся транзітным гандлем замежных тавараў. Так, у заходнюю Еўропу праз Беларусь з Расіяй вывозілася футра, скуры, воск, асобныя віды тканіны і іншыя. Гэтыя тавары скупляліся на рынках усходняй Беларусі і непасрэдна ў Расіі і праз гароднюю Берасце вывозіліся ў Кракаў, Познань, Гданьск, Люблін, Каралявец. Частку тавараў правозілі непасрэдна расейскія купцы. З канца 15 стагоддзя дамінуючым у знешнім гандлі стаў заходні кірунак. Гандаль з заходняй Еўропай праз Каралявец, Рыгу, а таксама польскія гарады Гданьск, Познань, Люблін і іншыя. Асноўнымі прадметамі экспарту ВКЛ з'яўлялася сыравіна. У 15 стагоддзі галоўнымі кампанентамі вывазу былі воск і футра, а пачынаючы з другой паловы стагоддзя сталі інтэнсіўна вывозіцца таксама лён, пянька і лясныя тавары, попел, дзёгаць, драўніна для караблебудавання і гэтак далей. З канца 15 стагоддзя ў заходнюю Еўропу праз Рыгу і Каралявец стала экспартавацца збожжа. У структуры экспарту адлюстроўвалася рэагаванне гандляроў на кан'юнктуру знешняга рынку, згодна з якой попыт на гэтыя віды тавараў і, адпаведна, высокія цэны на іх сталі стабільнымі. У 16 стагоддзі з тэрыторыі Беларусі працягвалі вывозіць воск, футра, скуры. Так, кобрынскі яўрэй Шмойла Нахімавіч у 1537 годзе набыў для продажу шубы з куніцы, футры собаля, гарнастая, баброў на агульную суму 610 коп грошаў, а яго таварыш, берасцейскі яўрэй Еска Песаховіч, меў аналагічнага тавару на 950 коп грошаў. Увесь тавар быў закуплены на паўднёвым усходзе Беларусі. Важнае месца ў экспарце працягвалі займаць лясныя тавары, дрэва і вырабы з яго, ванчос, васількі, клёпкі і інш, попел, дзёгаць, паташ. Сярод імпарту з заходняй Еўропы найважнейшае месца займалі соль, розныя віды тканіны, жалеза і жалезныя вырабы, косы, сярпы, сякеры, нажы і іншае. Падтрымліваліся ажыўленыя гандлёвыя зносіны з Расіяй. Туды вывозілі заходнееўрапейскія тавары, тканіны, сукны, шоўк, металічныя вырабы, нажы, цвікі, косы, іголкі, дрот, галантарэю, капелюшы, паясы і іншае, прыправы, панеру. У вялікай колькасці вывозіліся вырабы мясцовых майстроў. Скураны абутак, вупраж, юхт, адзенне, гаршкі, сафьян. У гандлі з Расіяй галоўнае месца займалі магілёўскія купцы. З Расіі ў асноўным завозіліся футры, собаля, гарнастая, куніцы, вавёркі, лісіцы, выдры, мядзведзя і скуры. З Украіны на тэрыторыю Беларусі паступалі соль і ўсходнія тавары, турэцкія дываны, шоўк і шаўковыя вырабы і гэтак далей. Адным з самых прыбытковых відаў гандлю быў гандаль рыбай. З заходняй Еўропы завозілі селядцы. З Украіны, з басейна Дняпра ў 16 стагоддзі масава завозілі рачную рыбу. Але асноўным пастаўшчыком рыбы на беларускі рынак былі ўласныя рэгіёны. Прадавалі жывую і бітую рыбу, жывая каштавала даражэй, вяленую і салёную гандлявалі оптам і ў розніцу. Цэны на рыбу былі высокімі.
У гарадзенскім рэгіёне ў 1569 годзе шчупак галаўны ацэньваўся ў 24 грошы, паўгалаўны у 12, а лакатны у 6 грошаў. Ласось у 15, лешч у 4, а конь у 1 грош. Дзяржава абкладала рыбны гандаль асобным падаткам. Так, у Пінску ў 1568 годзе дзейнічала правіла, па якім усе купцы, рыбаловы павінны былі даваць у якасці падатку кожную 10-ую рыбу. Акрамя таго, хто саліў рыбу ў бочках для продажу, павінен быў бочкі нацехуваці і ўзяць аб гэтым квіткі ў адказнага па зборы гэтага падатку. Да таго ж, трэба было заплаціць цэхаваго. 1 грош і 1 грош даць за квіт. 10% пабор ад прададзенай ці прывезенай на продаж рыбы існаваў і ў іншых рэгіёнах. Для забеспячэння гандлёвай дзейнасці перавозу тавараў выкарыстоўваліся як сухапутныя дарогі, так і рэкі. Найбольш важнае транспартнае значэнне мелі водныя артэрыі Нёман, Вілія, Заходні Буг, Двіна, Днепр, Сош, Прыпяць і іх буйныя прытокі. У 16 стагоддзі пры неабходнасці рэчышчы ачышчаліся для больш бяспечнага праходжання рачных суднаў. У зімовы час замёрзлыя рэкі выкарыстоўваліся як дарогі, па якіх грузы везліся сухім лёдам. Летам як транспартныя сродкі выкарыстоўваліся плыты, асабліва ў басейне ракі Вілія, разнастайныя рачныя судны, дубасы, шкуты, стругі, камягі, паўкамягі, байдакі, чаўны рознай канструкцыі. Напрыклад, па Віліі павінны былі сплаўляцца плыты з дрэва не шырэй, чым 30 бярвёнаў. У 1542 гэтае абмежаванне было знята. У межах Беларусі існавала разгалінаваная сетка і сухапутных гандлёвых шляхоў. Важнае значэнне мелі дарогі Мазыр, Пінск, Кобрын, Берасце, Смаленск, Орша, Барысаў, Менск, Койдана, Гародня, Барысаў, Крайск, Вільня, Вільня, Берасце, Вільня, Наваградак, Пінск, Валынь, Слуцк, Наваградак, Гародня і іншыя. У якасці сухапутных транспартных сродкаў летам выкарыстоўвалі разнастайныя вазы, зімой – сані. Крыніцы звычайна гавораць пра купецкія вазы, якія былі запрэжаны 1 ці 2 коньмі. Але сустракаюцца і 4-конныя, а то і 6-8-конныя запрэжкі. Для задавальнення патрэб у транспарціроўцы тавараў многія жыхары Беларусі наймаліся да купцоў у якасці перавозчыкаў, фурманаў. Фурманскім рамяством займалася значная колькасць татарскага насельніцтва. Перавозка грузаў была справай прыбытковай. Мяшчане Оршы, уліваючы значныя даходы ад возніцтва і дэфіцыт гарадскога бюджэту, добраахвотна згадзіліся ўносіць у мясцовы скарб падатак з прыбытку, які атрымлівалі ад наймання да купцоў для перавозкі тавараў сухапутным ці рачным транспартам. У цэлым, транспартная сістэма на Беларусі ў 15-16 стагоддзі задавальняла існуючыя патрэбы і забяспечвала эфектыўную дастаўку ўсяго аб'ёму тавараў на месцы прызначэння. Выплата гандлёвых пошлін. Пры ажыццяўленні гандлёвых аперацый і па гандлёвых шляхах браліся разнастайныя пошліны, мыты. Купцы пры перасячэнні дзяржаўнай мяжы, а таксама па шляху прасоўвання ў межах краіны павінны былі на мытных каморах перапісваць свой тавар, паведамляць яго склад і колькасць, кошт і месца прызначэння. На першай каморы купец плаціў неабходнае мыта з тавараў, атрымліваў квітанцыю і мог свабодна ехаць да месца прызначэння. Аднак на кожнай мытні павінен быў прад'яўляць свой тавар для агляду. У выпадку выяўлення незаяўленага тавару ён канфіскоўваўся на карысць вялікага князя і мытнікаў. Па даных канца 80-х гадоў 15-го стагоддзя на тэрыторыі цэнтральнай і паўднёвай Беларусі мыты збіраліся ў Глуску, Пагосце, Давыдгарадку,
Тураве, Пінску, Берасце, Камянцы, Слонімі, Наваградку, Менску, Оршы, Магілёве, Рагачове, Лучыне, Стрэшыне, Рэчыцы, Гомелі, Чачэрску, Прапойску, Крычаве, Мсціславе, Мазыры, Грэску. Адной з асноўных дзяржаўных мыт было так званае старое мыта. Яно спаганялася з агульнага кошту тавару. Спецыяльныя тарыфы мелі толькі лясныя тавары – воск, соль, пэўныя віды сукна, жывёла. У межах ВКЛ узровень тарыфу старога мыта залежаў ад мясцовых традыцый. Тавар ацэньваўся, і ад кожнай капы грошаў бралася па 2 грошы, 3% кошту тавару. А ад кожнай телегі солі 20 грошаў, і дадаткова з кожнай камягі солі старога мыта спаганялася 12 грошаў. Па даных сярэдзіны 16 стагоддзя старое мыта збіралася па стаўцы 2 грошы з капы. Прычым замежныя купцы плацілі гэтую пошліну поўнасцю, а купцы ВКЛ толькі 50%. Пры Жыгімонце старым было ўведзена мыта новае. Стаўкі новага мыта вызначаліся на пэўны час і па асобных відах тавару. Мыты збіраліся па мытных уставах, інструкцыях, універсалах, якія да сярэдзіны 16 стагоддзя зацвярджаў вялікі князь, а з другой паловы 16 стагоддзя – сейм. У цэлым, у 1526 годзе новае мыта бралася па стаўцы 1 грош з капы, 2% кошту тавару. У 1577 годзе 2,5 грошы з капы, 4%. У 1583 годзе 2 грошы з капы, 3%. У 1536 годзе ў ВКЛ згадваюцца наступныя дзяржаўныя мытныя каморы: Віленская, Ковенская, Гарадзенская і Мастоўская, Бельская з Драгічынскай, Берасцейская, Полацкая і Віцебская. Акрамя таго, збіраліся Менская, Бабруйская, Наваградская, Друйская, Магілёўская, Аршанская мыта і іншыя. Пры змяненні старых ці з'яўленні новых гандлёвых шляхоў дзяржава адкрывала новыя мытныя каморы і прыкаморкі. У 15-16 стагоддзях практыкавалася здача ў арэнду збору гандлёвых пошлін на той ці іншай каморы ці нават у межах усёй краіны. Арандатарамі мыт былі багатыя купцы, ліхвяры-яўрэі, буйныя феадалы. Апошнія сталі дамінаваць у арэндзе мыт у другой палове 16 стагоддзя. Акрамя дзяржаўных мыт, на спецыяльных каморах у межах краіны браліся розныя пошліны ў асобных прыватных населеных пунктах. Напрыклад, ва ўладанні віленскага біскупства Стрэшыне мыта бралася нават з кіеўскіх мяшчан, якія былі вызвалены ад выплаты мыт у межах ВКЛ. Мяшчане Магілёва, Быхава і іншых падняпроўскіх гарадоў плацілі вадзяное мыта ў Рэчыцы, Любічы, Гомелі, Стрэшыне ад камягі па 30 грошаў, ад паўкамягі 15, з парома 12, з чаўна 6, ад малага пад'ездка 3 грошы. Існавала сістэма вызвалення ад мыт. Мяшчане і яўрэі Берасця былі вызвалены ад платы старога мыта вялікім князем Вітаўтам. З канца 15 стагоддзя мяшчане гародні вызваляліся ад мыта на Нёмане, на шляху да Коўна, а на шляху ў Прусію на рацэ Неце. Вялікі князь Аляксандр вызваліў ад усіх мыт па рацэ Дзвіне князёў масальскіх. Іх мяшчане з Друі павінны былі плаціць на шляху ў Рыгу толькі васковая і шастаўнічая на мытніка, а ад меха солі па 4 грошы і па 2 пенезі на мытніка. Жыгімонт Аўгуст, Стэфан Баторый і Жыгімон Ваза вызвалілі мяшчан Крычава ад мыт сухім і водным пуцём у памежных замках і гарадах, што знаходзіліся ў басейне Дняпра, Сажа і Прыпяці, Кіеве, Чаркасах, Каневе, Магілёве, Чачэрску, Прапойску, Гомелі, Любічы, Чарнобылі і інш. Мяшчанам было дазволена, цытата,
Худзіці і солью, рыбамі, мёдам пресным, воскам, кожмі, полотном і інымі всякімі таварамі таргаваці, не даючы мыта, старога, новага, важчага, галавщін, шоставага і ад папісання тавараў сваіх. Віцебскія купцы былі вызвалены ў 15 стагоддзі вялікім князем Казімірам ад платы ўсіх мыт у межах ВКЛ, акрамя васкавога і салянога. Яшчэ яны павінны былі плаціць мыта за попел, які быў выпалены ў дзяржаўных лясах. У 1576 годзе Стэфан Баторый вызваліў іх і ад новага мыта. Мяшчане Нясвіжа ў 1586 годзе вызваляліся на 50 гадоў ад платы ўсіх мыт у ВКЛ. Ад мастового, грабельнага, далей цытата «старого головного и скопного мыта, так те же подляского и волинского мыта и пограничных мыт, которые до скарбу Великого княства Литовского належат, и от воску восковничего, от соли сольничего, от сбожья вшелякого, также перевозного, важного от ваги шестовщины, береговщины, головщизны, езовщизны и от быдла всякого, и от коней ку тому обвесток подужного торгового возового от фурманов волковщизны звального, и от іншых мыт и поборов. Але нясвіжцы ўсё ж былі абавязаны паказваць у мытнях свае тавары і перапісваць іх. Вызваляліся ад платы мыт і пабораў асобныя мяшчане. Напрыклад, у 1565 годзе азярыцкі мешчанін атрымаў на 4 гады вольнасць ад платы мыт, тарговага, важчага і іншых пошлін па ўсім ВКЛ ад сваіх тавараў, якія каштавалі больш за 100 коп грошаў. У 16 стагоддзі, адчуўшы сваю палітычную значнасць і сілу, шляхта ВКЛ імкнулася вызваліць ад выплаты розных мыт сябе і сваіх падданых. У 1541 годзе Мсціслаўская і радомльская шляхта дамаглася скасавання для сваіх людзей паводнай пошліны ад продажу ў сваіх сёлах коней і іншай жывёлы, а таксама мёду, солі і іншых дробных рэчаў. Але пры продажы адназначных тавараў у Мсціславе і Радомлі гандлёвая пошліна імі плацілася на агульных падставах. У 1551 годзе шляхта дабілася права бяспошлінага вывазу за мяжу лясных тавараў з сваіх лясоў. У 1559 права бяспошлінага вывазу збожжа і жывёлы са сваіх гаспадарак. У 1565 годзе права бяспошлінага ўвозу іншаземных тавараў, але толькі на свае патрэбы. Ад пошлін маглі вызваляцца не толькі жыхары ВКЛ, але і замежныя падданыя. Так, у 1533 годзе атрымаў волю на 1 год ад усялякіх пошлін купец турэцкага султана Андрэй Грэк з Канстантінопаля. У 1577 годзе быў вызвалены на 4 гады ад платы мыта ў ВКЛ купец зямлі армянскай Марат Михайлович.